З пацяпленнем прапарцыянальна павялічылася колькасць матацыклістаў і скутарыстаў. На жаль, але вадзіцеляў, якія ездзяць са шлемам без парушэнняў і з неабходнымі дакументамі, вельмі мала. Некаторыя вадзіцелі, каб не патрапіць да інспектараў, падчас язды дэманстрацыйна здымаюць шлем. Маўляў, даганяць зараз небяспечна. Як правіла, такія парушальнікі не маюць вадзіцельскага пасведчання, а гэта можа каштаваць амаль 2 мільёны рублёў. У такім выпадку на хітрасць даводзіцца ісці і інспектарам ДАІ. На гэты раз за скутарыстамі і матацыклістамі яны сачылі з машыны дарожнай службы. Сложно остановить, сложно задержать такое транспортное средство. В результате задействуются автомашины обычной раскраски или не патрульные, которые... І вось ужо першы парушальнік. У Леаніда вадзіцельскае пасведчанне адсутнічае ўвогуле. Свой мапед ён купіў месяц таму. І заплаціў 175 тысяч штрафу. Гэта мінімальная сума, калі затрымалі без дакументаў упершыню. Падчас нашага рэйда амаль кожны другі мапедыст быў без вадзіцельскага пасведчання, без рэгістрацыі на свой байк. З такімі новаўвядзеннямі вадзіцелі згаджаюцца, але не выконваюць. Апраўданне ва ўсіх адно. Я просто не ведаў. Скутер купил недавно, не знал, что даже нужны на него права. В магазине сказали, что не надо. До рэчы, калі вадзіцель мае пасведчанне іншай катэгорыі, то права на кіраванне мапедам атрымлівае аўтаматычна. У супрацьлеглым выпадку прыйдзецца здаваць тэарэтычны экзамен у ДАІ ужо на катэгорыю АМ, пасля чаго свайго двухколавага коня неабходна зарэгістраваць. Для того, чтобы зарегистрировать свой мопед, хозяин должен просто свое транспортное средство предоставить в регистрационный отдел госавтоинспекции по месту жительства. Никаких оправдывающих его право владения этим транспортным средством документов не обязательно. Выезжайте за ворота.